Привітання, дороженькі. Сьогодні така дата, якую варто вшанаваць. Гэта не свята, конечно, гэта вельмі сумная дата. 1000 дзён, як пачалась вайна в Украіне. А як гэта я бачыў? Пачакайце. У мяне партызаны, як вы ведаеце, пачынаюць даваць гук. Дай цацку. Не заря. Гэта прыйшлось цацку кота забраць. Ну дык вось, што, як было ў той дзень, калі пачалась вайна у маім жыцці. Все было даволі напружана і чакалось, што штосьці можа быць, але заўсёды былі думкі, што можа не зараз, можа праз пару месяцаў, праз год. Тым больш многія эксперты таксама заявлялі пра тое, што вось прамчас Расія не гатова да таго, щоб пачаць вайну, і ёй гэта будзе невыгадна, нелагічна. Самое цікавае, што нават некаторыя нашы эксперты што-то падобнае намекалі, такія, якія, як, напрыклад, Егор Лебедок. Вельмі класны наш вайсковы эксперт, які, на жаль, цяпер знаходзіцца ў тюрме. Яму далі 6 гадоў за то, што ён даваў інтэрв'ю розным, як лукашысты называюць, экстрэмісцкім медыа. Была яшчэ і такая штука, як, напрыклад, падрыхтоўка да ўварвання мігрантаў, таму што ў том годзе зімой і мігранцкі крызіс быў, калі в Польшу кідалі кучу сірыйцаў і іншых розных мігрантаў, прям былі штурмы мяжы. Украінцы думалі, што калі адб'юцца палякі, к ім могуць патрапіць гэтыя мігранты, перанакіравацца. Нават памятаю, як былі абвесткі пра тое, што тэрытарыяльная абарона трэніруецца, каб адбіваць напад мігрантаў, прытым з траўматычнымі пісталетамі. Адным словам, рэальна выглядала, што ніхто да канца не быў упэўнены, што вайна вось будзе прам зараз. Але я, калі шчыра, хоць і думаў, што яе не будзе, але дапускаў, што яна можа здарыцца вось менавіта хутка. Для мяне першым званочкам, што так будзе, стала не то, што былі вучэнні крупныя, якія праводзяцца раз на пару гадоў паміж Расіяй і Беларусю, і што ездзіла куча вайсковай тэхнікі уже даволі доўга па Беларусі. А то, што на аэрадром Лунінец прилетела першая група штурмавікоў Су-24, Су-25. Хто не ведае, Лунінец знаходзіцца прыкладна па прамой в 50 кіламетрах ад мяжы з Украінай. Калі дарогамі, то гэта прыкладна 90 кіламетраў. Гэта адзін з... это другі раён Беларусі после памежнага Столінскага. А сам я жыў в Ганцавічах, Брэскай обласці, гэта 150 кіламетраў ад мяжы з Украінай. Для нас это было гэтак жа, як для заходніх беларусаў з'ездзіць на закупы у той самы Белападляшку, як для іншых у Хмельніцк альбо ў Чэрнігаў. І як для картвэлаў тут з'ездзіць праз пераход Сарпі у, здаецца, Пашкі-Маль называецца. Адным словом, гэта пад бокам. Праехаў, вечарам вярнуўся, закупіўся, і вось ты ўжо дома. Гэта фактычна вось пад бокам. І вось, калі прылецелі штурмавікі, эскадрылья штурмавікоў на аэрадром, які быў закінуты да гэтага не адзін дзесятак гадоў,
мне одразу подалось, что что-то тут намечается нефайнае. До речі, один чоловік тільки глядить, але отпишитесь, як у мене з гуком. Нормально мене чутно і бачно, не? Ну і хто цікаво мене все ж глядить. Ну, будем сподіватися, що гук нормальний, тому що ніхто не відказує. Що ж, протягну. Я подозреваю, что этот стрим не будет долгим, потому что я не упевнений, что знайду, что рассказывать, чтобы на целую годину. Ну і ось, коли протягну далей свой оповідання своє. І ось, коли прилетіли штурмовики, я почав ритися, шукати з відкритих криниць. Гук хороший, дякую, файно. Значить, протягнем. У записі, сподіваюсь, знойдеться жадаючі поглядіти. Стрим, коли хто не ведає, у мене завсёды на беларускай мове, тому що канал беларускамоўны. Ну, дык вось, коли прилетели штурмовики, я у Фейсбуку зробив допис, в яким з відкритих криниць на основі інформації виклав, що можна зробити, коли раптом нападуть на Україну, пробачте, коли раптом нападуть на Україну з території Білорусі. І, в принципі, технічних сродків, щоб знищити той аеродром подчистую, було достатково вже на той момент. Такі установки, як .у, у принципі, Вільха-М так само повинні були доставати, коли де-небудь з лісов нанести удар. Але, до речі, як ви ведаєте, за всю війну, в принципі, з української території по Білорусі не було, навіть коли гэта вельмі просилось, не было ни одного удара. Вытримка украинцев, конечно, меня поражает. Я б навряд чи так смог стрывать. Я навіть не ведаю, добра гэта ці кепска. Гэта покажет история, добра гэта ці кепска. Ну и так вось, калі прилетела эскадрилья, после моего дописа, стали з'являться відео і фото, як на вокзал у Лунінець прибуває військова техніка ешелонами. Гэта так само викликало питання, але все равно крутилось у голові. Ну блін, ну невже вони прям сейчас решаться? Ну нелогично ж. Але не решились. Ось однойче я лег вечором 23-го спать. Як завжди прочнувся ранком, 10-9 годині ранку. У мене така звичка була у Білорусі, коли не треба було на працю. Залез в інтернет, і мені одразу куча повідомлень, куча розривається Телеграм, Фейсбук. Я полез глядеть, і не одно і два повідомлення. Война почалась, напала Росія на Україну. Ну я, як завжди, по звичці полез перевіряти, тому що, ну блін, ну написати можна багато з чого. Може не здарилось. І доволі хутко я знайшов відео, як техніка пересікає, військова російська техніка пересікає поміжний переход на білорусько-українській межі. Це був треш. Я тоді цілий день был в легком шоку. В легком, потому что все ж подозревал, что такое может быть. Весь день повторял. Ой, придурки, ой, придурки. И больше меня, конечно, здивляло то, какие придурки оказались белорусские войсковцы и система Лукашенки. Я розумів, що вони будуть плясати під дудку російською, як тільки їм скажуть, але все ж думав, хоча б кришечку хопить якої-то самостойності і мозгов, не дасть зробити напад зі своєї території. Я помилявся. На жаль, я помилявся. З того дня почались
палёты авіяцыі прямо над нашай галавой. Расейцы спачатку наогул не саромелись, нават днём, калі не было аблакоў, леталі. Леталі непасрэдна прямо над горадам, што само по сабе уже выглядае ненармальна, потому что любы самолет, он же может чисто по тэхнічных прычынах потерпеть аварию. Але ім было пофіг. Я уяўляю, што было б, каб упаў, напрыклад, Су-24 дзе-небудзь на наш горад. А калі б шматпавярховік. Але ім было роўным чынам плеваць. Штука аказалась яшчэ і ў тым, што, як я разумею, расейцы абсалютна не чакалі, што беларусы будуць хоць як-то аказваць падтрымку ўкраіне, хоць хтосьці і хоць як-то супрацьдзейнічаць ім. Але яны в гэтым плане вельмі моцна памылілись. Вельмі хутка з'явіўся такі тэлеграм-канал, як беларускі Гаюн, які заняўся маніторынгам таго, хто адкуль якую тэхніку куды перакідвае, выкладалась гэта в адкрыты доступ. І з'явілись фота з нашай Ганцевіч. Тым ліку фота не толькі наземнай тэхнікі, а і самалётаў. З тых пор расейцы тактыку крыху змянілі. Яны сталі мяняць надвор'е, час, калі лёталі іхнія летакі. Яны сталі днём летаць толькі калі былі аблакі і ноччу. Самы трэшовы варыянт в маёй памяці — гэта калі я сижу дома за вокнамі са шклопакетамі в навушниках, гляжу на нармальныя громкасці 10-12 вечара які-то ролик на ютубе, і я перестаю нормально чуць, што там гавораць з-за гула самалёта, з-за гула рэактыўнага самалёта. Уяўляеце, на якой ён вышыні прайшоў, щоб вось так можна было заглушыць і щоб пробілась скрозь окны і навушнікі. Гэта само сабой падняла ўвесь горад. Яшчэ першыя мои здзіўленні былі, калі адны з першых удараў былі па тэлевежы ў Роўна. Ну, тэлевежа, що, вайсковы аб'ект? Хаця, калі ўключыць логіку, зразумела, мабыць, расейцы думалі, што вось час будзе адрублена поўнасцю апавяшчэнне для людзей, поўнасцю падпітка ідэалагічная пра то, што і як. І людзі разгубяцца, не будуць ведаць, што рубіць, і адразу такой лапкі падымуць. Расейцы ж думалі, што яны захопяць за 3 дні Кіеў, і ўсё ў іх будзе добра. Дарэчы, яшчэ адзін цікавы момант. Незадоўга, літаральна за тыдзень да нападу расейцаў, в стрыме на канале «Мілітарны» Тарас Чмут пра магчымае развіццё падзей проста апісаў фактычна нават колькасна тое, як здарыцца напад, што каля 20-28 верталётаў з дэсантам рвануць уздоўж русла Днепра і высадзіцца прям у радавым квартале ў Кіеве. Я яшчэ тады памятаю, напісаў у стрыме Ігора Тышкевіча пра гэта, і ён пасмяяўся тады, што да ладно, несур'ёзна, там жа стаіць куча часцей аховы прэзідэнта, Нацгвардыя, паліцыя, да іх раструшчаць прямо за лічаныя гадзіны, калі яны такое зробяць. А прыкіньце, яны такое зрабілі. Толькі паляцелі не ў радавы квартал, а в аэропорт Гастомель, спрабуючы захапіць яго. То есть расейцы рабілі тады абсолютно все, что было абсолютно нелогично и выглядало як маразм. Ну так не можно. Гэта бред. Для кого? Для іх? Не. Для іх о. Саме то. Саме ім падходзіць. Як паказвае практыка, гэта для іх хутчэй нават
не выключение з правил, не редкость, а натурально нормальный способ дзеяння. Что-то зрабіць по-вар'яцки. Лады, это мы зараз. Тут трэба ўлічваць такую культуру і на будучыню, як з імі маць справы. Ну, і далей пачалі з'яўляцца навіны пра то, як нанеслі удар туды, нанеслі удар сюды. З'явілася навіна ад майго сябра з Івана-Франкоўска. Я нават не ведаю назваць імя і прозвішча, ці, мабыць, ўсё ж не трэба. Я з імі дагэтуль сябрую. Ён воюе. Мужик, нават не хлопец, 50 з невялікім гадоў. Пашоў добраахвотнікам адзін з першых. Удар быў нанесены так, што быў пашкоджаны в тым ліку яго дом выбуховай хваляй. Это все ў першыя ж дні вайны. Потым пачалі па аднаму в асноўным добраахвотна ісці маі сябры. Пайшоў і мой сябар, к якому я некалі ездзіў у госці, Олег Кучер. Таксама 50 з невялікім гадоў было мужику. Все больш сваіх сяброў украінцаў я бачыў у вайсковай форме. Вельмі пачаўся быў тады трэш наезду на беларусы, на беларусаў з боку украінцаў. Была такая нават выраз, нецэнзурны, але я назову яго так, як он є. Ябаныя беларусы. Быццам мы вінныя в тым, што прям не сталі лавіць рукамі ракеты, не ляглі сярод дарогі, щоб танкі зупыніць, не павалілі дрэвы. Ну, конечно, цікавая думка, але мне прыйшлось вельмі шмат тлумачыць, паказваць, расказваць, што, як і чаму у нас робіцца. І, напрыклад, з маіх сяброў на той момант украінскіх, мабыць, толькі 1 ці 2 чалавекі паступова не вытрымалі і выдалілі з сяброў. Вот зараз узгадываю, нават 3 чалавекі. І з гэтых 3 чалавек 2 вярнулись назад праз некаторы час. Не, 4. 2 не вярнулись, 2 вярнулись. А было на той момант у мяне больш 20 чалавек. Што ж я рабіў, акрамя сидзець і крычаць: «Падлы, чтоб вы разбились нафиг!» Што, дарэчы, я таксама рабіў кожны раз, як чуў пралёт самалёту. Ну што, спрабаваў адразу, як толькі чуў гул самалёта, першае, што рабіць, это каму в Телеграме, каму в Фейсбуку адразу пісаць, што к вам полетели. Я разумеў, што там є якія-то радары, магчыма, працуе якая-то супрацьпаветраная абарона з украінскага боку, але ж мне здавалось, што кожная хвіліна мае значэнне, чтобы успеть что-то зрабіць не толькі для вайскоўцаў, а для моих сяброў. Поэтому мне хоть и писали, что мы все сами наши бачаць, мы все ведаем, не подставляйся, и все равно это рабіў. Часам ночью спрабаваў выскочить с фотоаппаратом и поздымать самолеты. На жаль, это мне ни разу не атрымалось, потому что пакуль я выскакивал, только сдалек гул часом заставался. Ну и плюс летели хутка, попасть и их снять было, мне не вышло. Праз некаторы час з'явились наши партизаны чыгуначныя, якія стали пашкоджваць рэлейныя шафы, замыкаць дратамі металічнымі рэйкі, каб спыняць цягнікі з вайсковай тэхнікай, якія рухаліся ў бок Украіны і з боепрыпасамі. Гэта зноў быў паказнік таго, што не чакалі, абсолютно не чакалі ни расейцы, ни лукашисты, что кто-то будет сопротивляться, потому что
рэпрэсій менавіта супраць людзей, падтрымліваючых Украіну, в нашым рэгіёне не было. Просто за пратэсты садзілі. І вось пасля таго, як пачалі дзеянні партызанаў, цягнікі пачалі хадзіць в асноўным толькі ноччу, паставілі АМАП летнія на кожным чыгуначным пераездзе ахоўваць чыгуначныя шляхі, каб ніхто не паздымаў, ніхто нічого не ўтварыў. Былі чуткі, што нават праз некаторую адлегласць, скажем, кілометраў пару, у прынцыпе, па ўсім шляху чыгункі в Берасцейскай і Гомельскай обласці стаялі менты і амапаўцы, ну і ўнутраныя войскі. Хоць як-то ім прыйшлось пабыць в незручных умовах. Тады пачалі распаўсюджвацца з іх запужванні, што любы, хто падойдзе і будзе выглядаць падазроным да чыгункі, будзе расстраляны без папярэджання. Пачалі затрыманні людзей, якія малі хоць якія-то сувязі з Украінай. Я ўсё чакаў у нашым рэгіёне, я ўсё чакаў, цікава, што да мяне таксама прыйдуць. Але вось не прыходзілі. Была яшчэ такая штука. 27 лютага быў рэферэндум канстытуцыйны, калі Лукашенко хацеў сваю канстытуцыю правесці. Ён думаў, ціха, мірна ўсё будзе. А нашы людзі пад прывадам галасавання зладзілі шмат дзе ў Беларусі мітынгі супраць нападу Расіі на Украіну. Тады было затрымана каля 1000 чалавек за той дзень. Агулам выйшла, як пісалі, каля 10 000 чалавек в розных месцах па Беларусі. Нават на той момант рэпрэсіі былі, не зламалі беларусаў. Мы што-то рабілі. Хто што мог. Я мог бы расказаць, канешне, што акрамя здымак спрабаваў я рабіць. Ну, думаю, падказваць засранцам, якім это цікава, за што на мяне можна было б завесці крыміналку, я не буду. Хай працуюць. Я нават не буду гаварыць, ці рабіў я што, ці не рабіў. Я не ведаю. У мяне памяць адшыве. Самалёты лёталі рэгулярна, падоўгу, і час ад часу здаралася, што яны атрымоўвалі адлуп, дзесьці падалі. Так, напрыклад, вельмі вялікая радасць была, калі упаў адзін са штурмавікоў у Донецкім раёне ў балота. Яго вельмі доўга шукалі. Аднойчы ноччу прачнулись куча людзей, дзесьці каля 1 гадзіны ночы, як што-то бахала і страляла ў небе даволі доўга. Я тады выбег з фотоапаратам, людзей куча было в окнах і на балконах, все хацелі убачыць, дзе ж это што. Распаўсюджвалі розныя чуткі, маўляў, што гэта іскандеры пускаюць. Урэшце-рэшце, як я высветліў, гэта падбітыя расійскія знішчальнікі вяртались в аэрадром Ліда. І ляцелі яны недалёка ад нашага горада, у іх былі пашкоджаныя рухавікі. На жаль, яны дацягнулі да аэрадрома. Здаецца, тады было пашкоджана 2 летака, на маю памяць. Пра то, што я выбег, я таксама, само сабой, напісаў сваім сябрам і в Украіне, за што на мяне вельмі моцна былі пакрыўдзілись, што, маўляў, ты шо, хоць адзін чалавек, як што з нашага боку, і хочаш тако па-дурному загінуць? Ну, прабачце, калі я маю фотоапарат і ўмею ім карыстацца, ну, в маім разуменні грэх не паспрабаваць это выкарыстаць. Гэта ж занатаваць важную рэч для гісторыі. Тым больш в той момант, ну, ты не адчуваеш страха. В той момант тебе бере азарт что-то зрабіць. Было падалось, што завяршылась трансляцыя, я памыліўся, працягнем.
Скільки, до речі, я розказую? 25 хвилин уже. Адзінае, пра што я раскажу, што я рабіў, гэта, канешне, я хадзіў і спрабаваў у розных месцах расказваць людзям пра то, што адбываецца насамрэч. Людзі многія, хто не ведаў, як рэагаваць, хто ў прынцыпе не чытаў навіны, хто баяўся хоць як-то рэагаваць. Але, на жаль, былі і тыя, хто выказваўся, што Расія малайцы, Расія правільна, але ўсё ж такіх, хацеў мацюкнуцца, скажу цэнзурна, такіх даўбадзятлаў было мала. На жаль, былі некаторыя такія даўбадзятлы сярод маіх блізкіх знаёмых і нават тых, каго я некаторы час лічыў сябрамі. Да. Все гэтыя людзі паступова пашлі лесам. Замест іх з'явіліся іншыя, не горшыя і надзейныя людзі. Сидзеў, сачыў за навінамі. Аднойчы мне набраў мой добры знаёмы з роўненскага мясцовага тэлеканала журналіст і прапанаваў прабачце, і прапанаваў мне выйсці ў стрым, ну і расказаць, што я бачу, свае думкі аб тым, што як адбываецца. Ну, шчыра кажучы, было крышачку нечакана, але я пагадзіўся. І вось узгадваю, як фактычна днём, хаваючыся, у мяне ў хаце в Беларусі была крэпкая, такая хорошая акустыка, суседзі чётка маглі, як мінімум, некаторыя суседзі чуць, што я гавару. А я ад вуліцы в самы далёкі пакой сеў, закрыўся і выйшаў у стрым. Адзеў тады балаклаву. Магчыма, калісьці, калі гэта будзе цікава, я выкладу эту стрым. Я яго захаваў, дагэтуль думаю, што з ім рабіць. Уже давно тыя падзеі былі, і ці є сэнс яго выкласці на свой канал зараз, я ўсё разважаю. Дарэчы, наконт таго, што украінцы закідвалі беларусам, якія ябаныя беларусы. Тут можна закінуць многім, напрыклад, таму ж Владзіміру Золкіну, які раптам, калі яму падгарэла срака, сеў весці канал з размовамі з палоннымі. Я залез потым быў паглядзець, а хоць вось на столечкі ён пацікавіўся, што там быў пра нашы пратэсты. Калі ў нас быў 20-й год, і калі нас білі і лупілі. Аказалось, што пратэстаў для яго канала не існавала. Адзін толькі ролик быў з чалавекам, які выйшаў, я нават не буду называць, яна сябе называе беларускай блогеркай, давно жыве ў краіне, але рэкламы рабіць не буду, таму што чалавек не заслужвае таго. Дзе былі проста абразы, якія беларусы неразумныя, што яны неправільна ўсё робяць. Прытым гэтага расказваў чалавек, які ўжо тады сидзеў в Украіне. І вось у гэтага блогера это адзіны ролик быў пра нашы пратэсты. То есть ему что-то нічого не замінала, калі лупяць суседзяў, гэта было пофіг. Конечно, не іх лупяць. Пакуль самому не пачалі за каўнер в углі падаць, яму было па барабане. У яго, в прынцыпе, некая незразумелая тэматыка была на канале. А шат бы і не падумаў, што так раскруціцца. Смешна было мнейшае, канешне, ну і не толькі прыемна буду гаварыць, ужо прабачце, але то, як успрымаў, увесь час успрымаю цяпер. Мяне здзіўляла, як многія захаплялись украінцы Лукашэнкай. А я ўсюды гаварыў, што ой, дарэмна вы. Вы верыце таму, што ён гаворыць, што з тэрыторыі Беларусі ніколі не паедзе нічога, акрамя трактара? Да ён вас здасць, як толькі яму стане это выгодна.
Не, ой, что ты говоришь, фигню, і гэтага быць не можа. Сам мяне вкурвіў быў якраз такі чалавечак, які зараз папулярны, відэа з ім набірае по 500 тысяч праглядаў в Украіне на некаторых каналах, такі Дмітро Карчынскі. А калі паглядзець, пашукаць, што ён гаварыў напярэдадні выбараў у Беларусі, так ён клікаў вайну в Украіну. Якім чынам? Ён вціраў, што Лукашенко самый антирасійскі палітык у Беларусі, што это самы блізкі сябар Украіны. І украінцы ні ў якім разе не павінны падтрымліваць беларускія пратэсты. Яны павінны выступаць за Лукашенку. Вот адно, што не дадаў ён быў у сваім роліку, што трэба здаваць тых, хто выступае супраць Лукашэнкі. Не дадумаў мужик. А цяпер ён прям герой, папулярны, па паўмільёна праглядаў. Коротенькая памяць, однако. Господарства украінца, на жаль. Я был бы удзячны, каб его завалили информацией, якой он говно, але боюсь, что этого не будет. Переобулся, и он так нормальненько. Я себе, до речі, так и не смог заставить ни один из этих роликов с ним теперь поглядеть, потому что он выкликает у меня дагэтуль вельми моцную аллергию. И хочется плюнуть в морду, падле. Спадзяюсь, калі-небудзь в жыцці я это змагу зрабіць. Не люблю говно сярод людзей. Вот прабачце. За эмоцыі ненавижу. Ну, працягну далей. Про наших партызанаў можна сказаць, што толькі зарэгістраваных выпадкаў было дыверсій на чыгунцы 80. Гэта прызналі самі лукашысцкія ўлады. Сколькі іх было рэальна, ніхто пра тое не скажа цяпер. Магчыма, пра гэта мы даведаемся ў будучыні. А я назіраў, як руйнуюць Украіну, як нападаюць на розныя гарады, як азоўцы абараняюцца ў Марыуполі. Шчыра кажучы, было з аднаго боку вельмі прыемна, што ніхто не здаўся. Была офігенная радасць, калі здарыўся украінскі контрнаступ і выбілі маскалёў з Харкаўскай вобласці. Да і не толькі з Харкаўскай. А ў той час пачались таксама першыя абмены палоннымі. Мой сябар з Решетиловки сказаў, што яго родны брат, на той момант ён быў афіцэрам, і в адзін з першых дзён забыў, вот выскочила з галавы, якая-то вёска каля беларуска-украінскай мяжы на літару Д. Он попаў у палон, і калі яго аддавалі, яму пашкодзілі калені, чтоб ён не мог больш ваяваць. І такое было. Потым узгадываю, як прилетали до маёй найлепшай сяброўкі доўгі час Вікторыі Харышман. Ракеты в Кременчуг. Она жила в гуртожитку за 700 метров от... За 700 метров от нафтаперапрацоўчага завода. И калі где-нибудь читал, что вось прилет в Кременчуг, первое, что рабіў, это писал: ты як? Целая, живая, здоровая? Калі человек не отказывал одразу, весь сидел на нервах, як на иголках. Дзіўна здаецца, але за себе завжды менш баішся, чым за кого-то іншага. Калі мой сябар адзін, другі прападаў з гарызонта, які быў в арміі, таксама адразу пачынаў нервавацца, што ж рабіць. І калі чалавек з'яўляўся на гарызонце, адразу была радасць, што вось нарэшце ўсё ў парадку.
Пам'ятаю, як з-під Херсона разностайные видео мне досылал, показывал Олег Кучер. И рассказывал, что это ему шлють его побратимы з інших часток, а он в учебці знаходиться. Ну, блин. Ну, я робив вигляд, що я вірю, але ж, ну, зрозуміло, що большая часть этих відео були зняті ким-то, з ким він був, тим самим. Потім так і оказалось. Він зачищав многие населенные пункты в Херсонской области. Был кулеметчиком на той момент. Никогда не забуду его фотку с ДП-27 с ручным пулеметом Дегтярова, як он был в учебнице. Бородатого, а он был без бороды, когда я был его в гостях. Пам'ятаю, як моя сябровка Віка з Кременчуга бегала, хоч як-то допомагати, рихтуватися к магчимому захопу, відбиттю магчимого захопу Кременчуга. А була спроба, коли здавалось вось-вось ворвуться у Полтавську область російці. Як вона робила бутельки з запальною сумістю. Гэта ўсё праходзіла праз маё сэрца, праз мою душу. Першыя месяцы нападу я часто в некаторыя дні адначасова размаўляў з 20 чалавекамі, спрабуючы штосьці патлумачыць, паказаць, расказаць украінцам нашым. Я тады зарабіў сабе быў гіпертанію. Пасля гэтага у меня, кроме моей астмы, стал конкретно скакать кровяный тиск. Чего до этого треба признать не было. Я вельми думал, что робить с моим каналом YouTube. Ці хаваць відэа, якія кампраметуючыя, ці не хаваць. Вырашыў, што плевать, что хотели, могли и так прибрать себе в папки и заховать лукашисты, поэтому ну что я буду ховать. На той момент я, до речі, был уже долгий час без працы, потому что осенью 21 года меня вымусили звольниться. И после некоторых спроб все же знайти працу, я раскінуўшы мозгамі, зразумеў, што мне не трэба ні на якую працу хадзіць, тым больш у мяне быў некаторы даход пасіўны, які у мяне, дарэчы, зараз пакуль яшчэ є. І я рыхтаваўся, мяне папярэджвалі, што мяне звольняць, пастараюцца, яшчэ за год до таго. У меня была подушка бяспекі, якую я адкладваў, ну, на гэта можна было як-то жыць. Я ведаў, што калі я попаду на працу, ну, я просто, як аховнік, бачу, як это адбываецца. Тут будзе месца, адкуль мне хутчэй забяруць, чым адкуль-то яшчэ. І вось в такой сітуацыі сидзеў, глядзеў, што адбываецца, спрабаваў рабіць, што мог. Так хочется расказаць, што я рабіў, але не. Працуйце, спадарства лукашысты. Оба ад мяне пачуеце раней часу. Магчыма, калісьці в будучыні я раскажу ці напишу дзе-небудзь, што і як. Не зараз. Ще быў для мяне адзін адметны момант, як беларусы ўспрымаюць вайну ва ўкраіне. Ну, як мінімум, у маім рэгіёне, зноў жа, Беларусь не такая маленькая. В куче рэгіёнаў не бачылі ні той тэхнікі вайсковай, не чулі палётаў самалётаў. Та ж Витебская, Градзенская область, там этого было вельми мало. Наконт Могилевской области не ведаю. Вось мне тут могилевцы кажут, что все это было бачно и чутно, але в разы в меньшей колькости, чем в моей области и в Гомельской области. Але все ж было что-то бачно. Прозоршу в основном шли все эшелоны. Ну,
І на сваім канале я быў посціў першую чаргу чытанкі, таму што тэхнічна гэта было магчыма зрабіць, і на гэта хапала сіл, скажем так, маральных, на фоне всего астатняга. Ну і тады ж я пачаў рабіць кухарскія відэа, кухарска-гістарычныя, спрабуючы паказваць тым, хто не зразумеў беларусам, што не маскалі нам блізкія, не яны. Зусім іншы накірунак. Европа, Украіна. Адметна для мяне было яшчэ тое, што калі пачалі абстрэльваць зімой 22 года інфраструктуру расейцы, чтобы оставить без света, чтобы загнать в каменное стагоддзе украінцаў, нашы беларусы вельмі моцна гэта хірова ўспрынялі. І людзі пачалі, дзе ніхто не чуў, каго яны маглі баяцца, размаўляць са мной па-беларуску. Нават людзі, ад якіх я гэтага проста абсалютна не чакаў. Такое ўражанне, што людзі проста спрабавалі паказаць: не-не-не, мы, не яны. Мы не тыя разумова адсталыя, якія з-за парэбрыка. Мы супраць гэтага, і мы такога з людзьмі рабіць не падтрымліваем. Гэта насамрэч здарылася было зімой з 22 на 23 год даволі масава. Ну, а я назіраў, дапамагаў інфой, дзе мог, і спрабаваў рабіць свой канал. Тады яшчэ заставаўся такі Алексей Вожык, які зараз у Гданьскі, якія перагучкі прыкольныя робіць. Таксама у яго былі некалькі ролікаў, якія канкрэтна сатырычныя былі перагучаныя і паказвалі, што можа быць в будучыні в Украіне, як быццам адчуваў чалавек. І ён нават на некаторы час быў схаваў свой канал, таму што думаў, што вось прыйдуць, схопяць і будзе гамон. І спрабаваў патрапіць, выехаць з Беларусі і патрапіць у Польшчу. Прабачце, зірну, хто-то напісаў камент, можа адказаць трэба. Ох ты, прывіт з Рыўнага! А хто? Олена... Блин, мленкі шрифт почтам прачытаю. Прыязджайце да нас після перамогі. Мару аб гэтым. Спадзяюсь, калісьці гэта здарыцца. Дзякуй і вам прывітанне. Хвилинку. Эмоции таки пробиваюсь. Як я не стараюсь стрымлівацца, эмоции пробиваюсь. Мой сябар, дарэчы, Алексей Вожык смог выехаць паступова. І, на шчасце, падтрымка адзін аднаго наша дапамагла, і абодва нашы каналы выжылі. А вось адразу пасля Нового года, 23 года, я нешта зноў перастаў атрымліваць звесткі ад свайго ж адно з найлепшых сяброў з Рашчыцілаўкі. Мне пачалі круціцца думкі, што такое, чого чалавек не адказвае. Я тады яшчэ 31-го успеў павіншаваць яго, ён напісаў «Смерть всім нашим ворагам». Я памятаю, што я тады адказаў «Так, згодны». На жаль, больш нічога не дадаў, аб чым, дарэчы, так і шкадую. І вось 11 студзеня прылецела навіна, што ён загінуў в Салідары. На той момант ён ужо стаў
тым, кім хацеў, ён увесь час, так як узрос все ж бегаць пешу не вельмі дазваляў доўга, ён хацеў стаць кіроўцай якога-небудзь транспартнага сродка, ці БТР, ці БМП, ці авто. І вось аказалось, што ён быў на той момант уже кіроўцам сістэмы ППО, загінуў падчас абстрэлу. Гэта быў, конечно, адзін з крэпкіх удараў для мяне. Я доўга перажываў смерць сябра. І нават на 40 дзён яго зрабіў ролик, які, не гледзячы на рызыку, кожныя выходныя, суботу, нядзелю адкрываў і рабіў агульнадаступным на выходныя, думаючы, што лукашысты, на выходных тады не дадумаюцца прасекці, што на маім канале такое є. Здаецца, гэта апраўдала сябе, таму што да весны 23-го да мяне, ў прынцыпе, ніхто не прыйшоў грукацца ў дзверы. Да, думаў я, што ненадоўга стрым будзе. Расказаць, аказваецца, є што бачыце аж на 47 хвілін. А 23 год, конечно, цікавы аказаўся для мяне тым, што аднойчы нарваўся. Я ведаў, што так будзе, калі я расказваю, што робіцца ў Украіне людям. Я прытым нават в некаторых людных месцах, не буду зноў жа паліць людзей, якія пры гэтым прысутнічалі, таму не скажу дзе. Але нарваўся на таго, хто мяне адразу выклікаў падазрэнне, мне адразу шчолкнула ў галаве, потому як сябе вёў малодзенькі хлопчык адзін, які пытанні задаваў, што, паходу, гэта мяне здасць. І літаральна праз некалькі дзён у суботу мяне першы раз і пагрукалі. По эту гісторыю я тут расказваць не буду, гэта для іншай тэматыкі, але сутнасць тым, што тады я вылузаўся, пачаў хавацца не дома днём і часам нават ноччу на всякі выпадак, чакаючы, можа, это выпадковасць была, можа быць, я памыліўся. І фактычна праз недоўгі час, калі зноў пагрукалі, толькі на гэты раз уже было бачна, але зноў жа падрабязна, тут я это расказваць не буду. В выніку мне прыйшлось хавацца прыкладна 3 месяца, і пасля чаго я з дапамогай некаторых нашых арганізацый, чыста дапамога была кансультатыўная, не больш, але все равно карысная, вырашыў, што адзіны варыянт мне патрапіць у Сакартвела, і арганізаваў сабе все гэта. І я аказаўся в Батуме. В Батуме аказалась куча украінцаў. Яны робяць кожны дзень акцыі, кожнадзённыя, час ад часу крупныя акцыі, плетуць сеткі, збіраюць грошы на ЗСУ. Я стаў даволі часта, вельмі рэгулярна ўдзельнічаць в гэтых акцыях. Донатаў, на жаль, таму што грошай не так, щоб багата было, мала зрабіў, але, хаця б інфармацыйна дапамагаў. Раскідваў, куды мог, інфу пра зборы ці нашых батумскіх, як яны называюцца, майданаўцаў, альбо маіх сяброў, якія збіраюць грошы на ЗСУ, знаходзячись цяпер в Украіне. І вот так для мяне была. Былі гэтыя 1000 дзён. Морально яны мяне высмажылі, конечно, конкретно. Разам з чаканнем таго, што
прыйдуць лукашысты. Таму што было за што не толькі за падтрымку краіны дакалупацца. Ну, в прынцыпе, вось прыкладна. Так гэта бачыў я і бачу на дадзены момант. Што ж, бачу, што хоць крыху паглядзелі мяне 13 чалавек за ўвесь час, 3 падабайкі. Дзякуй. На дадзены момант глядзіць 2 чалавекі. Дзякуй, хто мяне глядзеў. Хто мой трындзёж вытрываў. Калі хто будзе глядзець запісу, для прасоўвання гэтага відэа буду ўдзячны, калі паставіце падабайку і напішыце, ну калі вам бяспечна, таму што в Беларусі за такое могуць, конечно, дакалупацца, безумоўна, хоць мой канал пакуль не экстрэмісцкі. Так што за камент, падабайку і за расшар свайго відэа, щоб яго больш хто пабачыў, таксама буду ўдзячны. Стрым, в прынцыпе, быў не запланаваны, я яго задумаў сёння. Спадзяюсь, гэта на якасці яго не сказалось, альбо не моцна сказалось. Якщо, напішыце пра гэта. Калі каму не спадабалось, так сама пішыце. І палец вниз таксама ставце, это таксама карысна для прасоўвання канала. В прынцыпе, аблаяць можаце. Дарэчы, калі раптам зойдуць на мой канал боты расійскія, прывітанне, даражэнькія. Поднимите прогляды мои, пишите, говорите, які я говнюк, і такі-сякі чалавек, як мне трэба зрабіць прыемна. Не першыню я такое буду читать. Ну, а всем, хто глядзеў з задавальненнем і паглядзець в запісу мой ролик. До пабачэння, до новых сустрэч. Ну, вось так, неяк. Дзякуй за музыку.